Дерах Александр, Владимир Дубока, у зімовы заснежаны дзень. У зімовы заснежаны дзень кветку шчасця да хаты я нёс, прытуліўшы да самых грудзей, каб яе не знявечыў мароз. З зеляніны зіхцяць аганькі, асвятлілі раптоўна пакой, і з'явіўся прыемны такі, сапраўды, як святочны настрой. Усміхнулася любая мне. Гэта цуд, а не кветак вазон. Хай нагадваюць нам аб вясне, напрарочыць прыхожых нам дзён. Калі вечар за змрокам прыйшоў, я пачуў ад сяброўкі загад. Не ўключай электрычных агнёў, кветкі свецяць на 1000 ват. Дарагая, яны не адны, з імі разам надзея зіхціць. Для цудоўнай такой сябрыні не патрэбна вальфрамная ніць.